Я живу ў Польшчы, у вёсцы. І уяўляеце, дастаўка тут развіта на вельмі высокім узроўні. Амаль у кожнай вёсцы, нават самай маленькай, стаяць так званыя пачкаматы. Наконт пачкаматаў. Зараз покажу сцэнку з імі ад нашай сям'і. Распаковка. Туды прыходзяць пасылкі з усяго свету. Часта ў такія скрыначкі я заказваю для сябе кніжкі. А толькі што кур'ер даставіў мне пасылку, якую я заказывала на Шэйне. Папулярным тут сайце адзежы і не толькі. Ну што, давайте паглядзім, што мне прыйшло. Ёсць у мяне вось такі вялікі мех. Як прыгожа сёння свеціць сонейка. І, дарэчы, напішыце ў каментарах, якое у вас зараз надвор'е. У нас вельмі цёпла. Разразаем. Ну что, давайте глядеть. На зиму я заказывала себе куртку. Ось яна. Зараз буду глядеть. Только сказала, что теплая, уже куртку надеваю. Вось на моменте, калі я паглядзела ў люстэрка, я зразумела, што куртка мне вялікая. Майго памеру XS, калі я заказывала, не было, таму я вырашыла заказаць S. І не падышло. І ўсё ж такі я не змагла ўтрымацца і не зрабіць паказ мод. Глядзім. Гатуй сані летом, дык у мяне гатуй куртку летом. Так вось, калі куртка мне малая, то прыйдзецца яе вяртаць і мяняць на новую. А як гэта зрабіць, я пакажу ў наступным відэа. Падпісывайцеся, каб не прапусціць, а таксама ставце падабайку і пішыце прыемны каментар. Усім пока-пока!